ведаеце, у якім еўрапейскім горадзе метро можа адвезці вас прама на пляж? Сёння на вуліцы 20 градусаў. Я вырашыла не марнаваць час у добрае надвор'е і села ў метро. Па дарозе я назіраю гарадскія пейзажы, маленькія вёскі, зялёную прыроду, авечак і дзюны. І вось ужо праз 40 хвілін аказваюся на пляжы Hoek van Holland. Гэта натуральны пляж на паўночным моры, які стаў папулярным яшчэ ў канцы 19 стагоддзя, калі сюды праклалі чыгунку. А ў 23 годзе лінію мадэрнізавалі і цяпер сюды даязджае метро. Пляж тут доўгі, прыкладна 3-5 кіламетраў, і калі ісці ўздоўж берага, то праз 25 кіламетраў можна дабрацца да пляжа ў горадзе Гаага. Дарэчы, Hoek van Holland яшчэ і буйны паромны порт. Адсюль ходзяць паромы ў Брытанію. Паглядзіце, вось там бачна ўдалечыні. Хаціце купацца? Можна, але вада тут летам каля 17-19 градусаў, так што хутчэй паваляцца на пяску і зайсці паесці. На пляжы ёсць сезонныя кафэ і рэстараны. Вось, напрыклад, я ўзяла сабе блін і каву. І, шчыра кажучы, блін – гэта заўсёды добрая ідэя. Вы ўжо здагадаліся, што гэта за горад? Правільна, Ротэрдам.